Не думаю, што ў Маскве спадабаецца вось такія заявы Александра Лукашэнкі. Чего он вякает, чего ему не хватает? І тым самым папярэджваюць, вось што здарылася з чалавекам, які захацеў кінуць выклік Александру Лукашэнкі 5 гадоў таму. Гэтым тыднем вялікі рэзананс выклікала шчыраванне прэзідэнта Украіны Владзіміра Зеленскага амерыканскаму рэсурсу, дзе ён расказаў пра свае тэлефонныя перамовы з Александром Лукашенком на самым пачатку вайны. Кілька днів, перших днів війни, я говорив з Лукашенка по телефону. І він вибачався. І він казав, що це не я. З моєї території пускали ракети і пускав Путін. Це його слова. У мене є свідки. І я вибачаюсь, він сказав. Ну, ти повір, він мені казав, ти повір, Володя, це не я. Я не контролирую, он мне говорил, я не контролирую, это просто ракеты, это Путин. Я ему говорил, не надо. Это было без меня. Это все. Він просто по телефону, это, я пам'ятаю цю розмову, я йому сказав, що я вважаю, я йому сказав, що ты такой же убийца. И я тебе просто говорю. А он мне говорил, ты пойми, нельзя с русскими воевать. И я ему сказал, мы никогда не воевали. З заяваў Зеленскага вынікае, што Лукашенко быў вельмі разгублены з тым, што з тэрыторыі Беларусі расійскія войскі пашлі на Украіну, што ён выбачаўся, што ён усяк адхрышчваўся ад гэтага, казаў, гэта не я, гэта Путін, і нават у якасці кампенсацыі прапанаваў Украіне ударыць па Мозырскім нафтаперапрацоўчым заводзе. Как ты допустил? Он говорит, ну хорошо, ответь в ответ, он мне сказал. Я до сих пор помню, он мне говорит, ударь по нефтеперерабатывающему заводу, ты же знаешь, как он мне дорог. Мозырский чи як? Він не пам'ятає? Мозырский завод. Я ему говорю, мы не... Ты о чем говорю? Какой в ответ? Ситуацыя, про якую расказаў Зеленскі, даволі непрыемная для Александра Лукашэнкі. Тут два моманты непрыемных. Первый заключаецца ў тым, што Лукашенко прадэманстраваў, што ён не гаспадар на сваёй зямлі, што ён не кантралюе тэрыторыю Беларусі, што няма ваеннага суверэнітэту Беларусі, што расійскія войскі выкарыстоўваюць беларускую тэрыторыю як хочуць і фактычна ператварылі ў той момант Беларусь у свой прахадны двор. І гэта значыць, што праблемы вялікія з суверэнітэтам Беларусі, з суб'ектнасцю Беларусі, з тым, наколькі Лукашенко самастойная фігура. Гэта непрыемна і для беларускага грамадства, на это дрэнна рэагуе беларуская эліта, беларуская номенклатура. І, можа, не выпадкова у звязку з гэтым Лукашенко так часта гаворыць пра беларускі суверэнітэт, пра тое, што гэта непахісная рэч і так далей. То бок, ну вось, калі ёсць праблема, то даводзіцца пра яе гаварыць услых, сцвярджаючы менавіта тое, што знаходзіцца пад сумненнем. Ну і другі момант. Не думаю, што ў Маскве спадабаецца вось такія заявы Александра Лукашэнкі, няхай сабе з вуснаў Владзіміра Зеленскага. То бок падазренні, што Лукашенко вядзе двайную гульню, што ён можа ў любы момант саскочыць. Вось такія падазренні толькі ўмацаваліся ў выніку гэтых шчыраванняў Владзіміра Зеленскага. І, я думаю, не выпадкова Лукашенко амаль не пракаментаваў змест заяваў украінскага прэзідэнта. Ён так пакрытыкаваў, казаў, што там Володя Зеленскі нешта вякае. Почему Володя Зеленский себя так ведет? Мы же нормально с ним, все были в хороших отношениях. Чего он вякает, чего ему не хватает? Ему дают команду. Надо всячески делать все, чтобы втянуть страну в войну.
А што канкрэтна казаў Зеленскі, як бы абвергнуць гэта, ён не рашыўся і адправіў гэтую справу сваю прэсавую сакратарку Наталью Эйсмонт, якая заявіла толькі коротка, што ніякіх выбачэнняў з боку Лукашэнкі не было. Калі няма чаго казаць, застаецца толькі кінуць на амбразуру сваю прэсавую сакратарку. Важнай падзеяй гэтага тыдня стала з'яўленне на экране інфармацыйным Віктара Бабарыкі, кандыдата, прэтэндэнта, скажам так, у прэзідэнты у ходзе прэзідэнцкіх выбараў 2020 году, які меў усе шансы перамагчы на гэтых выбарах, калі б сапраўды гэтыя выбары былі даведзены да канца і былі справядлівымі. Але ў самым пачатку кампаніі Бабарыку арыштавалі, пасадзілі на 14 гадоў, і амаль 2 гады з ім не было ніякай сувязі. Ён быў у інфармацыйнай изаляцыі. І вось цяпер у тэлеграм-канале Романа Пратасевіча з'явіўся Віктар Бабарыка, былі фотаздымкі, ён гаварыў, віншаваў сваіх блізкіх, сваю ўнучку, мусіць, з днём народзінаў ці са святамі. І тым самым гэта стала галоўнай падзеяй, палітычнай падзеяй Беларусі, ва всякім разе для незалежнай грамадскасці. То бок, усе радуюцца, што Бабарыка жывы. І сам гэты факт вельмі шмат гаворыць пра тую сітуацыю, якой апынулася Беларусь. Зразумела, што з'яўленнем Віктара Бабарыкі на інфармацыйным экране улады спрабуюць даць нейкія сігналы. Каму якія сігналы? Тут, на мой погляд, шмат меседжаў, шмат пасланняў, шмат скрытых завуаляваных сэнсаў і другіх трэціх планаў. Тое, што улады хочуць прадэманстраваць гуманізм галоўнага кандыдата ў прэзідэнты Александра Лукашэнкі перад беларускім грамадствам, стварыць такі вобраз гуманіста, гэта зразумела. Але не толькі улады напярэдадні выбараў за 3 тыдні паказваюць усім Віктара Бабарыку. І тым самым папярэджваюць, вось што здарылася з чалавекам, які захацеў кінуць выклік Александра Лукашэнкі 5 гадоў таму. Таму, маўляў, глядзіце, думайце і не забывайцеся. Таксама вельмі паказальна, што менавіта Роман Пратасевіч стаў чалавекам, праз якога улады транслююць некія сэнсы, некае пасланне. Тут зноў жа спрабуюць стварыць такі альтэрнатыўны вобраз. Вот ёсць Віктар Бабарыка, які сядзіць за кратамі, хоць і ў новай робе, а ёсць Роман Пратасевіч, які пакаяўся, які перайшоў на іншы бок барыкад, які, як казалі ў савецкія часы, перакаваўся, разброіўся перад рэжымам і цяпер фактычна агітуе ў падтрымку гэтага рэжыму. Вось, маўляў, ёсць выхад. І тым самым, бачыце, з Романа Пратасевіча ўжо ствараюць некі новы вобраз, новы брэнд. А і ўвогуле улады імкнуцца стварыць некі пул такіх раскаяўшыхся. Вось Юрый Воскресенскі, які таксама шмат піарыцца на тэме вызвалення палітвязняў. Вось Роман Пратасевіч. Вось такія прыдворныя праваабаронцы. Грамадству дасылаецца сігнал. Вось две альтэрнатыўныя лініі паводзін. Можна працягваць выступаць супраць Лукашэнкі і сядзець за кратамі, а можна па-іншаму сябе паводзіць, раскаяцца і атрымаць усе дывідэнты з гэтага. Таксама тут сігнал захаду. Мы гатовыя да перамоваў, мы гатовыя да некага паслаблення, калі і захад пойдзе насустрач.
І тут можа таксама в гэтым пасланні захаду закадзіравана і такая думка. Вось глядзіце, у Расіі галоўных апазіцыянераў, галоўных апанентаў Пуціна забіваюць. Вось Барыса Немцова забілі, вось Алексея Навальнага забілі, якраз напярэдадні прэзідэнцкіх выбараў, на якіх перамог Пуцін. А ў Беларусі, бачыце, галоўны апанент, галоўны апазіцыянер, жывы і можа нават і здаровы, і ў новай робе. То бок Беларусь не Расія. Вось гэта кантраст, і таму, маўляў, гэта такі інфармацыя да роздуму. Ну, пакуль на Захадзе ніяк не рэагуюць на гэта, але у Лукашэнкі спадзевы на тое, што там на Захадзе магчымы вялікія перамены ў звязку з выбраннем прэзідэнтам ЗША Дональда Трампа. І таму гэтыя сігналы, якія ідуць адзін за адным, вось 8 хваляў памілавання, вось з'яўлення Марыі Калеснікавай з бацькам на экране, вось з'яўленне Віктара Бабарыкі на экране. Ну, врэшце-рэшт, гэтыя сігналы на нейкім этапе будуць улічаны, пойдуць у залікі, магчыма, Захад памяняе сваю тактыку. Ва ўсякім разе на гэта і робіцца стаўка.